Мастакі Рыгор Шараеў і Вера Юркова перамаглі ў творчым конкурсе, які аб'явіў музей гісторыі Магілёва. Музейны будынак на вуліцы Ленінскай упрыгожыць малюнак Рыгора Шараева, дзе ёсць элементы даўніны, а праект Веры Юрковай рэалізуюць абласным цэнтры на іншым будынку. Ідэі роспісу музейнага будынку рэалізуюць да святкавання юбілея Магілёва. Сама по себе идея это сделать роспись, она належит не совсем нам, это не будем на себе брать чужие заслуги, належит одному из жихаров вот этого двора, который пропоновал профинансовать эту работу и обеспечить материалами мастака. И любоваться на это каждый день. Да. Гэты музейны будынак узведзены ў 18-м ці 19-м стагоддзі. Тут пасля рамонту будзе экспазіцыя і фондасховішча. Аднак пакуль яго ўпрыгожыць малюнак, які выбрала камісія з удзелам прадстаўнікоў гарадской улады. У творчым конкурсе бралі ўдзел 7 мастакоў і дызайнераў. Некаторыя з праектаў прыйшлі па электроннай пошце, адна з іх нават з Санкт-Петербургу. Але перамаглі мясцовыя творцы. Рыгор Шараеў выкарыстаў герб горада і элементы кніжнай графікі са старадаўніх магілёўскіх выданняў. Рыгор працаваў у нашым музеі для таго, каб падрыхтаваць гэты эскіз. Ён абапіраўся на выяву гравюры, которая умоўна называецца «Град Могілёв» з кнігі «Жыцця святых» 1702 года. Былі і яркія, і манахромныя мастацкія прапановы, і, канечне, тэма «Львоў» сугучная для Магілёва стала надзвычай моднай у нашых шыротах. Малады мастак Антон Дзімідзенка прапанаваў тэму «Буслоў і дрэва». Што ж, малюнкі на будынках сталі папулярны. Магілёў зрабіў свой уклад у агульную справу размалёўкі, шэрай гарадской прасторы ў яркія колеры. Очень красиво, облагораживает дом, а то стоит какой-то сбоку только, так хоть на рисуночек красивый. Вось на Мінскай шашы тры старыя жылыя дамы, якім не меней за паўстагоддзя нечакана атрымалі новы знешні выгляд з беларускімі арнаментамі. Красиво смотрится, как бы дом как-то оживился. Мяркуецца, што да святкавання 750-гадовага юбілея Магілёва у горадзе з'явіцца яшчэ некалькі будынкаў з вялікімі малюнкамі на фасадах. Я думаю, что такие мастацкие росписи города безумовно необходимые. У нас, глядите, кольки неких шерых углов, пустых стен, на которых ну, ни в окна, ни некой архитектурной там, изыска некого, ничего нема. И там как раз таки можно адлюстровать, например, то, что у нас сгублено, то, что страчено, то, что нам усім цікаво. Няхай же будуць мастацкія роспісы і цікавыя графіці на нашых будынках. І тады яны зробяць ярчэйшым нават майскі дзень, у які пайшоў снег. Ілона Іванова, Александр Тарасаў, навіны рэгіёна.